Мудрость устаньте, будем слухать Святое Евангелие, мир усім. И Твоему Духу. Читание Святого Евангелия поводле Иоанна. За 6 дён до Пасхи пришел Иисус у Вифанию, где был Лазар померлый, якого Ён воскресил из мертвых. И приготовали ему вечеру, там и Марфа прислуговывала, а Лазар был один з тих, що зляжали з ним. Мария ж, узявши фунт мира з нарду чистого, шматкоштовного, помазала ноги Иисусовы и вытерла волосами своими ноги Его, и дом наполнился духмяностью мира. Тады каже один з мужнів Його, Юда Симонов, Іскаріот, який мелся видать Його. Чому гэта мира не продали за 300 динарів и не раздали убогим? Сказал же им гэта не тому, что клопотился про убогих, а тому, что был злодеем, имающий скорбонку, крал то, что туды клали. Сказал тогда Иисус: покинь яе, каб на день похования моего яна заховала гэта, тому, что убогих завсёды маете с собою, а мяне не завсёды маете. Доведалося ж множество народу з юдеев, что он там, и поприходили не только дели Иисуса, и как побачить Лазара, якого он воскресил с мертвых, а первые святары постановили Лазара забить его. Многие из юдеев дели его приходили и верили в Иисуса. На другий день множество людей, які пришли на свято, почувши, что Иисус иде в Иерусалим, взяли пальмовые галины и вышли насустрач ему и вскликали: «Госанна, благословенный той, кто приходит у имя Господнее, Царь Израилев». Иисус же, знайшовши осляня, сел на его, як написано: «Не бойся, дочка Сионова, вось царь твой иде, седиши на молодым осле». Гэтага спачатку не зразумелі вучні яго, а калі праславлены быў Ісус, тады яны ўспомнілі, што гэта было пра яго напісана, і гэта зрабілі яму. Народ жа, які быў з ім раней, сведчыў, што ён выклікаў Лазара з магілы і ўваскрасіў яго з мёртвых. Таму і выйшаў насустрач яму народ, бо чуў, што ён зрабіў гэты цуд. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Слава Иисусу Христу! Дорогие браты, дорогие сестры, вось и прошел Великий пост. Вось мы, дякую Богу, и дожили до вербной недели, когда мы узгадываем уваход нашего Господа Иисуса Христа в Иерусалим. Мяркую, что для шматликих з нас гэты Великий пост ён быў асаблівы, што мы яго вельмі сур'ёзна і паважна перажылі. Чаму? Я вельмі часто люблю параўноўваць услед за Святым Пісаннем пост да пустыні. У пустыні няма вады, і падчас гэтага Великага посту мы таксама адчулі недахоп вады. Магчыма, не ў літаральным сэнсе, але пераносным. Што гэта значыць?
Мы адчулі, што нам не хапае упэўненасці ў будучым. Што мы не ведаем, ці заўтра будзем здаровыя, мы не ўпэўненыя, можа, і ввогуле нам прыйдзецца памерці, ці будуць здаровымі і жывымі нашы блізкія і родныя. Такім чынам, пандэмія сусветная, яна нам трошки памагла перажыць гэты пост. Мы адчулі крухкасць нашага чалавечага жыцця. Мы зноў жа пачалі задумвацца пра стан нашых гаманцоў, пра наше фінансавае становішча, бо пандэмія выклікала сусветны крызіс. Хтосьці страціў працу, хтосьці можа яшчэ страціць яе. І вядома, што гэта вельмі моцна турбуе нас усіх, асабліва мужчын, якія збольшага адказныя за дабрабыт сем'яў. І ведаеце, беларусы ніколі асабліва не раскідваліся грашыма, але цяпер кожны з нас задумваецца, ці варта купіць тую ці іншую рэч, ці ўсё ж такі ад яе адмовіцца. Такім чынам, дарагія сябры, дарагія браты і сёстры, мы в нейкім сэнсе пераасэнсоўваем наше жыццё, пераасэнсоўваем наши каштоўнасці. Наши каштоўнасці пераасэнсоўваем. І сёння Ісус Христос, які ўваходзіць у Іерусалім, можна сказаць, і задае нам такое пытанне пра нашыя каштоўнасці. Хтосьці можа засумнявацца, як жа так, што ж ён пра гэта гаворыць. Мы добра ведаем, што калі нейкі прэзідэнт, прэм'ер-міністр ці кароль, цар уязджае ў сваю сталіцу сваёй краіны, то ён робіць гэта з помпай. Едзе на дарагой машыне, побач з ім аўтамабілі суправаджэння з мігалкамі. Але Ісус, цар, Ісус кароль, уладар усяго свету, хоць і ўязджае ў Іерусалім урачыста, але робіць гэта на асле. На асле. І гэтым ён якраз такі гаворыць: я маю іншую сістэму каштоўнасцяў. Ці вы гатовыя падзяліць са мною маю сістэму каштоўнасцяў? А што ж гэта за сістэма? Бо жа у цэнтры гэтай сістэмы знаходзіцца не маё я, але ты іншага чалавека. У цэнтры гэтай сістэмы знаходзіцца ты і патрэбы, і інтарэсы іншага чалавека. Дарагія сябры, ужо праз 5 дзён мы будзем з вами вітаць адзін аднаго словамі: Христос воскрос. Хай жа той, які аднойчы воскрос, таксама і нас ускрашае для служэння іншым людзям. Каб у кожным сэрцы, якія знаходзяцца вакол нас, мы пачулі рэха: сапраўды воскрос.